«Абдымі мяне» – трек знакамітага беларускага гурта представила Карына Пашэда сярэдняй школы номер 14 города Бреста. Удзел у фестывале для яе стал дебютным. Это песня нашей белорусской группы Navi Band. Она говорит о доброте, о взаимоотношениях, может быть, между людьми. То есть «Обними меня» что-нибудь такое очень нежное, ласковое. Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Радкі знакамітага верша Янкі Купалы, якія ведае амаль кожны, ляглі ў назву фестывалю, што не выпадкова. Захаваць традыцыі, спадчыну народа, а таксама прывіць любоў да роднага краю. Праз творчасць гэтыя задачы выконваць значна лягчэй, азначаюць арганізатары. До тех пор, пока из уст молодых граждан нашей страны звучит родная речь, звучат родные песни, ребята поддерживают традиции нашего народа, мне кажется, до тех пор наше государство будет процветающим и успешным. Сярод удзельнікаў фестывалю вучні ад 6 до 17 гадоў з 24 устаноў агульнай сярэдняй адукацыі Брэста. Усяго ж звыш 50 творчых нумараў у 5 намінацыях, 3 з якіх беларускі ручнік, лялька і сукенка, прадстаўленыя на выставе. А вось вакалам і танцам удзельнікі радавалі гледачоў са сцэны. Галоўны крытэрый – адпаведнасць прапанаванай тэме – культура беларускага народа. З гэтым усе удзельнікі справіліся на выдатна. Песни должны звучать на белорусской мове. Все соответствует названию нашего фестиваля «От прадедов спокон веков». Я пела песню «Белорусочка». Она мне очень нравится, и она передает большую половину моего характера. Девушки с давних пор готовились к празднику на Ивана Купала. Например, водили хороводы, прыгали через костер, плели венки. Это все мы хотим передать в нашем танце. У будучым арганізатары плануюць пашырыць межы фестывалю і на наступны год правесці яго ў парку культуры і адпачынку. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».